Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы і галоўнае сёння. Ізноў аб галоўным, аб здароўі. У маладзечнай сітуацыя з каронавірусам знаходзіцца пад кантролем. Крымінальная справа прадаўцу і пакупнікам. Маладзечынскі наркакантроль затрымаў збытчыка і 4 пакупнікоў марыхуаны. 7 красавіка Благавешчанне Пресвятой Богородицы. Адно з 12 галоўных святаў у праваслаўным календары. Ізноў аб галоўным, аб здароўі. У маладзечнай сітуацыі з каронавірусам знаходзіцца пад кантролем шматлікіх спецыялістаў, паведаміў нашаму тэлеканалу галоўны ўрач маладзечынскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі Михаил Грабоўскі. Прыняты шэраг мер, шматлікія прадпрыемствы, арганізацыі і установы атрымалі рэкамендацыі, якіх варта прытрымлівацца. Аўтобусны парк дэзінфіцыруе транспартныя сродкі 2 разы на дзень. У крамах і гандлёвых цэнтрах з'явіліся антысептыкі для наведвальнікаў, а на падлозе абмежавальнай ленты на касах таблічкі з просьбамі да пакупнікоў трымаць дыстанцыю 1 ад 1. Па прапанове занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі быў скарочаны час працы харчовых аб'ектаў. Спецыялісты санэпідэмслужбы і лячэбная сетка пераведзены ў рэжым павышанай гатоўнасці. То, что касается наших специалистов, они обеспечены всем необходимыми средствами защиты, противотемными костюмами первого типа, и необходимость это вызвана прежде всего защитить медицинский персонал для того, что если они выйдут из строя, то кто будет оказывать медицинскую помощь и проводить профилактические мероприятия, потому что вот разговоры, фотографии появляются, что наши специалисты чуть ли не космонавты, но я думаю, прежде всего люди, которые работают в очагах, где есть подозрения и проводят профилактические меры, должны быть сами защищены. Все мероприятия нацелены на то, чтобы сгладить этот резкий скачок или подъем, чтобы медицинские службы справились с данной ситуацией. Призываю просто к сознательности граждан, всех все интересует, прежде всего позаботиться о состоянии своего здоровья и меры личной профилактики. А медицинская служба и санитарно-эпидемиологическая будет делать по меру своих возможностей все необходимые мероприятия. У Мінскай вобласці змяняюць профіль многія медыцынскія установы, рыхтуюцца месцы, каб прыняць хворых на каронавірус. У маладзечні таксама спрацавалі на апярэджанне, паведаміў Михаил Грабоўскі. Зараз для патэнцыяльных хворых рыхтуюцца месцы. Спецыялісты цэнтра гігіены і эпідэміялогіі здзяйсняюць кантроль за мерамі, якія прымаюцца на розных аб'ектах, а таксама за людзьмі, што знаходзяцца на самаізаляцыі. Гэта жыхары маладзечынскага раёна, якія прыехалі з-за мяжы альбо якія кантактавалі з хворымі на каронавірус. Такія людзі павінны знаходзіцца дома 14 дзён. Правяраць іх знаходжанне дома будуць асабіста. Інфармацыю аб тым, ці выяўлены ачагі інфекцыі COVID-19 у маладзечні, а таксама колькасці выпадкаў можна атрымаць у Міністэрстве аховы здароўя, адзначыў галоўны ўрач цэнтра гігіены і эпідэміялогіі. Беларусы могуць паведаміць аб недахопу тавараў і росту цэн на іх. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання гандлю арганізавала тэлефонную лінію, куды можна звярнуцца і паведаміць аб адсутнасці пэўных пазіцый і значнага росту цэн. Званкі прымаюцца на нумар 8017 327 61 21 з 9 раніцы да гадзіны дня і з 14:00 да 6 гадзін вечара. Ведамства звяртае ўвагу, што пры звароце патрэбна ведаць назву і адрас гандлёвага аб'екта, а таксама адзначае, што адказы на такія звароты накіроўвацца не будуць. Канікулы ў школьнікаў працягнуцца да 11 красавіка. Такое рашэнне было прынята Міністэрствам адукацыі. Адукацыйны працэс у 4-й чвэрці будзе ажыццяўляцца з 13 красавіка па 30 мая 2020. Нагадаю, вясновыя канікулы ў школах пачаліся 30 сакавіка. У панядзелак 6 красавіка школьнікі павінны былі вярнуцца на заняткі. Аднак у сувязі з эпідэміялагічным становішчам прынята рашэнне прадоўжыць канікулы на 1 тыдзень. Без грошай і без хлеба. У лютым у маладзечынскі раў звярнуўся 82-гадовы мінчанін. Ён заплаціў $2500 асобам неславянскай знешнасці, каб тыя на дачным участку пабудавалі адрыну. Але рабочыя разабралі стары будынак і зніклі. Гэта адзін са спосабаў вымагання грошай з людзей махлярамі.
Про крадеж больше, чем $1000 и 600 белорусских рублей поведомила у милицию пенсионерка Молодежинского района. Правоохранники установили, что зломысники подпильновали момент, когда господары працавали у огороде. Милиция просит громадян, які зауважили смуглявых гандляров с просьбой что-нибудь набыть у дом, обовязково поведомить по телефоне 102. У вёсцы Раёўка гарэў жылы дом. На момент узникнення пожару у доме знаходзілася жанчына з 2 непаўналетнімі дзецьмі. Пылаючы дом яны пакінулі самастойна. Што з'явілася прычыны ўзгарання, будуць высвятляць спецыялісты. Выратавальнікі па прыездзе убачылі, што дом плошчай больш чым 400 квадратных метраў гарыць адкрытым полымем. У выніку пажара знішчаны дах і перакрыццё дома. Адзін жылы пакой таксама пашкоджана маёмасць і канструкцыя пабудовы. Пацярпелых няма. Аўтаномны пажарны апавяшчальнік у доме установлены не быў. Выратавальнікі раюць усім жыхарам установіць у дамах гэты прыбор, асабліва тым сем'ям, дзе пражываюць дзеці і пенсіянеры. 1 красавіка ў Маладзечынскі район гараджанін заявіў аб знікненні 43-гадовага брата Дрозда Сергея Ростиславовича. Мужчына у кастрычніку мінулага года паехаў на заробкі ў Расійскую Федэрацыю і вось ужо месяц не выходзіць на сувязь з блізкімі. Мужчына паведамляў, што працуе на будаўнічым аб'екце ў Санкт-Петербургу. На выгляд знікламу 45 год, рост 180-185 сантиметраў, хударлявы, смуглявы, валасы светла-русыя, вочы зялёныя. Асаблівыя прыкметы на левай руцэ каля вялікага пальца татуіроўка ў выглядзе літары «С». А 2 красавіка з заявай аб знікненні 42-гадовага сына Зарубіна Яўгена Васильевича звярнулася яго маці-пенсіянерка. Яна паведаміла, што мужчына летась у верасні паехаў на заробкі таксама ў Расійскую Федэрацыю і з 25 красавіка не выходзіць на сувязь. Прыкметы зніклага на выгляд 42 гады, рост каля 2 метраў, моцнага целаскладу, валасы коротка стрыжаныя. Асаблівыя прыкметы – татуіроўкі на перадплеччы, на левай галёнцы і татуіроўка барс на фалангах пальцаў адной з рук. Мужчына мог быць апрануты ў куртку, кофту з кароткім рукавом, чорныя спартыўныя штаны, чырвоную кепку з пальмавай кветкай. Маладзечынскі район просіць грамадзян, якія што-небудзь ведаюць пра месцазнаходжанне зніклых Дрозда Сергея Ростиславовича і Зарубіна Сергея Васильевича, паведаміць у міліцыю па тэлефонах, якія вы бачыце на экранах, альбо па нумары 102 ці па адрасе горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 23. Крымінальная справа прадаўцу і пакупнікам. Маладзечынскі наркакантроль затрымаў збытчыка і 4 пакупнікоў марыхуаны. Па аператыўнай інфармацыі, пакупка зелля адбылася ў Вілейцы. Кліенты, усе жыхары горада Маладзечна, былі затрыманы па шляху дадому. У Маладзечні знойдзена марыхуана масай каля 10 грамаў, а маладыя людзі знаходзіліся ў стане наркатычнага ап'янення. Затрымалі збытчыка. На кватэры ў Вілейцы у гандляра знайшлі насенне каноплі, а ў гаспадарчай пабудове яшчэ 45 грамаў аналагічнага наркотыка. У адносінах да ўсёй кампаніі ўзбуджана крымінальная справа. Між іншым, гандляр неаднойчы фігурыраваў у міліцэйскіх зводках за маёмасныя злачынствы, паведаміла афіцыйны прадстаўнік Маладзечынскага района Юлія Крук. 7 красавіка благавешчанне Прасвятой Багародзіцы – адно з 12 галоўных святаў у праваслаўным календары. У гэты дзень у храмах праходзяць урачыстыя літургіі, а пасля службы ў многіх рэгіёнах на волю выпускаюць птушак. У нашых продкаў лічылася, што на благавешчанне ў хаце абавязкова павінна быць чыста. Гэта прыцягне ў дом дабро і шчасце. Нашы продкі верылі, што вецер або дождж на благавешчанне абяцаюць багаты ўраджай пшаніцы і жыта. Навальніца на благавешчанне, як лічылася, абяцае хуткае і спякотнае лето. И снова к самой важной теме. Хотите узнать, чем особенно привлекательна Северная Америка? Не только своей красотой, современностью и технологичностью, но еще и тем, что цены на квартиры в квартале Северная Америка столичного комплекса Минск-Мир снижены на 10%. Акция действует во всех домах квартала, находящихся в продаже, но продлится только до 15 апреля. Сейчас именно тот случай, когда надо принимать решение. Почему? В репортаже. Акция позволяет купить квартиру в комплексе Минск-Мир со скидкой 10% от цены как за свои деньги, так и при использовании длительной до 10 лет рассрочки, равно как и при использовании кредита. При оформлении покупки в рассрочку застройщик предоставляет платежные каникулы на 6 месяцев. Это невероятно выгодно и привлекательно. К
К каждому клиенту индивидуальный подход. Помогут выбрать конкретный дом, этаж, площадь и планировку квартиры, а также способ и условия финансирования. Все консультации возможны и дистанционно по телефону, веяние времени. Можно забронировать и купить квартиру и прямо на сайте, воспользовавшись удобным сервисом. Застройщик убежден, что любому выгоднее платить за собственное жилье, чем ежемесячно отдавать такие же деньги за арендное. Стать собственниками жилья доступно практически каждой семье со стабильными доходами. Ольга Алимова вместе с мужем решила не ждать, а покупать. Семья из Солигорска думает о будущем детей. Нас 4 в семье, нас 2 детей маленьких, но мы все-таки планируем, что в будущем, конечно, мы расширимся и мы перевезем всю семью, потому что для детей развитие в Минске намного больше. Самый масштабный комплекс в Европе, а это продуманность каждого квартала и дома, школы и детские сады в каждом квартале, взрослая и детская поликлиники, спортивные сооружения, выставочный зал, бары, рестораны и многое другое. А осью комплекса станет новый городской парк. Сомневаться не стоит. Возможности для рассрочки покупки жилья, который потянет, я считаю, что сегодня каждая семья, тот, кто работает. Дворы комплекса будут свободными от автомобилей, паркинги по периметру и парковки. Первый паркинг вместимостью до 800 автомобилей уже введен в строй. Деловым сердцем комплекса станет Международный финансовый центр, место притяжения зарубежных инвестиций и источник тысяч прямых и косвенных новых рабочих мест для всей страны. Его возведение, как и торгового центра «Амара Молл», уже началось. Рядом 2 будущие станции метро и многочисленные остановки общественного транспорта. В квартале будут построены сразу 2 школы с бассейнами, а в соседних кварталах – детские сады. Инфраструктура всех кварталов связана, и буквально по соседству жители Северной Америки будут иметь мини-рынок, поликлиники и большой торгово-развлекательный центр с паркингом. Напомним, в акции минус 10% участвуют квартиры в домах Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Квебек, Ванкувер, Нью-Йорк и Новый Орлеан. Сегодня в продаже дома в 9 кварталах суперсовременного комплекса, и каждый может выбрать себе и расположение, и планировку, и необходимые объекты социальной инфраструктуры. Комплекс стремительно растет. Его строительство запланировано завершить к 2027 году. В квартале Эмиратс Люкс, к примеру, осталось совсем немного свободных квартир. Только в последних 2 секциях дома Эмиратс Волна, которые только что поступили в продажу. 10 других домов квартала уже введены в эксплуатацию, распроданы полностью. Самые выгодные финансовые условия. Длительная до 10 лет рассрочка от застройщика. Без процентов, без переплат, без увеличения цены за квадратный метр. Привлекательна и партнерская программа кредитования «Ипотека с нами» от Беларусьбанка. Это финансирование до 90% стоимости жилья сроком до 20 лет. Процентная ставка по кредиту составит 4,74% в первый год, 9,75% на второй и третий год, затем 14,19% на остальные годы. Кредитная программа от Приорбанка рассчитана на 5 лет. В первый год ставка составит 5,99%, в последующие 14,18%. Для тех, кто готов заплатить за свое жилье сразу, собственными средствами либо с привлечением кредитов банков, предусмотрены существенные скидки. Минскмир – это именно то, что нужно. На гэтым я з вами развітваюся. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Жадаю вам цёплага надвор'я, добрых навін і моцнага здароўя. До сустрэчы.